Гэты дом у вёсцы Падгорная на ўскрайку Баранавіцкага раёна на першы погляд самы звычайны, але менавіта яму і гэтай вёсцы прысвечаны цэлыя 2 кнігі. Іх напісала Сафія Рымінарова, якая тут калісьці нарадзілася, расла, і якая праз шмат гадоў, нягледзячы на цяжкасці і вялікія адлегласці, зрабіла ўсё, каб вярнуць сабе родны куточак. Моя книга «Дом» о родительском доме, о маленькой родине. Вот я живу в Словакии, и я все время думаю про этот дом. Дом только недавно вернулся ко мне. Я вернулась в этот дом. Дом меня звал, и я хотела в него прийти. Основная мысль моей книги – это огромнейшая любовь к родине. Эта любовь такая огромная, и она одновременно мучительная, потому что дорога к моему дому и к моей маленькой родине была тоже нелегкой. Прэзентацыя новай кнігі Соні Вайсавай, а менавіта пад такім псеўданімам піша Сафія Івановна, адбылася тут жа, у Падгорнай. Павіншаваць аўтара прыйшлі калегі, родныя, сябры, суседзі, бібліятэкары, духавенства, а таксама мясцовы творчы калектыў. Кніга «Дом», як і кніга «Старонкі майго жыцця», зойме ганаровае месца ў сельскай бібліятэцы, у школе і, канешне, на паліцах у хатах аднавяскоўцаў. Нарэшце загавораць пра нас, пра нашу вёску. Кніга принесла ўсім вялікае задавальненне, спадзяюся, што яе будуць чытаць, і кожны жыхар убачыць нешта пра сябе. Тым больш, што зараз год малой радзімы – гэта добры падарунак нашым вяскоўцам. Кніга цікавая тым, што ў ёй раскрываецца лёс чалавека. Прычым лёс вельмі складаны. Гэта імкненне да пэўнай мэты. І гэта імкненне звязана з родным домам, з родным краем. Чалавек, лёс якога занёс далёка за межы нашай роднай Беларусі, сваёй невялічкай вёсачкі, на схіле, напэўна, свайго жыцця зноў імкнецца ў тыя мясціны, да таго дома, дзе ён нарадзіўся, дзе ён вырас. Як кажа сама пісьменніца, адна з галоўных ісцін, якімі я навучыла жыццё, гэта не пераставаць марыць і смела свае мары здзяйсняць. Просто меня радует вот тот момент в моей жизни, что я написала не 1, а 2 книги. И это после меня останется читателям, моим детям, моим внукам, и их детям, и их внукам. Я так думаю и так мечтаю. И думаю, что это так будет. Акрамя кніг, Сафія Івановна марыць пакінуць сваім нашчадкам і адноўлены родны дом. Зусім хутка, кажа яна, на месцы, адкуль пайшлі карані ўсёй яе сям'і, і зноў зазелянее прыгожы сад з наліўнымі яблычкамі. Зашапаціць на надворку вярба, і абавязкова будзе гучаць дзіцячы смех. І дом, яшчэ нядаўна закінуты і занядбаны, усё ж будзе жыць. Галіна Ракусь, Алеся Зеленко і Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».